І вось в працэсе, як мы абмяркоўвалі эту ідэю, было пастаноўлена, што сама лепей будзе, калі гэтыя казкі начытаюць не дыктары радыйныя, а каб прачыталі людзі, героі нашай культуры, прачыталі жывымі людскімі галасамі, так, як ім асабіста вось бачыцца гэтае гучанне, каб яно ўсё стала такім поліфанічным, каб голас быў не падобны на голас, а каб і многія галасы былі вядомыя Сяржуку. Мне было вельмі прыемна. Страшэнна прыемна пазнаваць галасы на гэтым дыску, калі слухаў. Гэты кампакт-дыск яшчэ адзін доказ таго, што словам і марам з маладосці можна быць верным усё жыццё. Дзякую аўтару ад нас, сяброў і знаёмых з Беласточчыны. Яўген Лапа, старшыня ўправы Беларускага радыё «Рацыя». Ну, што мы добра умеем рабіць? Ну, бульбу садзім неяк, вот, там, кабана гадуем і казкі складаем і расказваем. Вот это у нас ёсць. Вот там з блюзам у нас горш. Ну, вот. Але песні мы таксама любім. Это там іншыя нехта. А вот я вырашыў, што трэба ставіць на казкі. Я вспомнил, был такі часопіс «Политический собеседник». Вот маладзейшыя не ведаюць. І там, ведаеце, супрацьпастаўлялі два чалавека. Вот что Лукашенко у нас добры хлопец, вот, а Сяржук Вітушка кепскі. Але вот жыццё прайшло, я думаю, что вот мы собрались такой теплой грамадой с детьми, что Сергей у нас хороший человек. Вельмі добры, і таленавіты, і жыццё показало, что политический собеседник памыліўся. Не на таго ён тады паставіў, не таго яны вывелі, не таго цягнулі. Для мяне это был, ну, сапраўды там вялікі гонар вот у такую кампанію шаноўных людзей, сапраўдных артыстаў, там, пісьменнікаў патрапіць і ну, досвед вельмі цікавы. Так што дзякуй вялікі. І парадаваўся, што чалавек здалёку, з-за мора гэту казку зразумеў і так удала прачытаў. Вот як ці пазналі вы ў гэтых персонажах жывых асобаў, а не таких каменных. Ну а як же, я ж не першы год жыву. Я уже сёмы год у Менску, таму Вы ўжо лічыце трошкі меня не мінчанінам. Ясна. Калі вы ў хаце, калі можна памыць руки, то можете просто размаляваць фарбамі свае пальчыкі, і это будуць ваши акторы. Там, ну вот, раз, два, три, четыре. Котку грамоте, кошек грамоте вучили. И не читать, ну, раз, два, три, четыре. Коток грамоте вучили. Не читать, не писать, а за мышками скакать. Вось. И можете маленький театрик тут же показать со своими пальчиками. Так, а за мышками скакать. Бачыце, якая рэакцыя. Я, ну, только дзякуючы вам. И для вас это все сочиняется и пишется, так что, калі ласка, и вы сочиняйте и сами свои казкі, и мне будзе вельмі прыемна чытаць ваши сучасныя казкі. Ой, лёлі калена, чырвань ягада горкая, праважала маці сына.